Нагадываем, что генеральным спонсором нашей программы «Рок-архив» является фирма «Нов НК». Автомобили ВАЗ для вас. Компания «Нов НК» предлагает вам беспроигрышную партию. Автомобили ВАЗ на любой вкус. Ответный ход за вами, господа. Дороженькие наши телеглядачи. Не так, не так. Дороженькие наши телеглядачи. Ну, я так и кажу. Дороженькие наши телеглядачи. У нас до вас только одно пытание. А ці не забадал вас гэты тяжкий металл? И на самой справе. Мы ранее вели гаворку про такие гурты, як Judas Priest, Scorpions, AC/DC, там была солянка з розных рок-гуртов. Апошняя передача была про Ронни Джеймса Дио. И вось пришла пора интеллектуального року. Але гэткім чынам усё ж такі прывітанне нашаму шаноўнаму Hard and Metal спадарству. І сёння для вас зноў працуюць Владимир Антипович і Владимир Зайченко. Прывітанне ўсім. І сённяшняя наша передача аб вельмі цікавым і тэхнічным гітарысце інтэлектуальнага рока Марку Нопфлеры і яго каманды Dire Straits. There she comes! А як вы думаеце, ці магчыма быць крутым рок-музыкантам і пры гэтым адначасова заставацца рок-інтэлектуалам? Дзіўнае пытанне, адкажаце вы, бо гісторыя ведае шмат прыкладаў пра тое, як шалёны вар'ят на сцэне пры паўсядзённым жыцці застаецца рок-інтэлектуалам. Але наша сённяшняя праграма ідзе не пра тое, і гаворка ідзе пра іншае. Як перанесці гэтую сваю інтэлектуальнасць на рок-сцэну пры выкананні сваіх спеваў і музыкі? Вось гэткая сапраўдная інтэлектуальнасць належыць вядомаму рок-музыке Марку Нопфлеру і ягонаму калектыву Dire Straits, якія і пры паўсядзённым жыцці і на рок-сцэне застаюцца сапраўднымі рок-інтэлектуаламі. А зараз трохі гісторый, што нам вядома аб Марку Нопфлеру. Вядома адное, што яго бацька жыў у Венгрыі, але падчас фашысцкай акупацыі вымушаны быў эміграваць у Англію, дзе ў 1949 годзе 11 жніўня на свет з'яўляецца Марк Нопфлер. Крыху пазней таксама на свет з'яўляецца яго малодшы брацельнік Дэвід. З 6 год Марк Нопфлер пачынае вучыцца граць на розных музычных інструментах. Гэтаму яго прымушае ягоны бацька. Пасля гэтага Марк Нопфлер паступае ў універсітэт, дзе падрабляе выкладчыкам, рэпарцёрам у мясцовай газеце. Пасля заканчэння універсітэту Марк пачынае навучаць у школе дзяцей англійскай мове і літаратуры і ў гэты самы час грае ў вельмі тады вядомай у мясцовым асяродку групе «Кавярня Рэйсінг». Яго музыка была ўжо даволі прафесійнай аж на ў тыя часы. Да таго часу ему было уже 28 год, и это был вельми ризыковый крок, чтобы бросить место учителя и стать рок-музыкантом. Але дзіўнае раптам стала яўным. І, магчыма, гэта здарылася тады, калі Марк Нопфлер зайшоў у музычную краму і набыў там гітару маркі «Шэктар». Увогуле, Шэктар – гэта не гітара цэлкам, а такі набор, ну як то канструктар зрабі сам. Там ёсць грыф, корпус, на гэты корпус прымацоўваюцца розныя там металічныя штучкі, там ручкі, шрубкі і гэтак далей. Карацей, чаго толькі няма ў гэтай гітары. Зноў-такі, як гучыць гістарычная легенда, гэта гітара-канструктар з купленага набору была сабрана асабова Нопфлерам пры дапамозе простага паяльніка ды адвёрткі. Доўгі час гэта гітара заставалася простым інструментам, з якім Марк выступаў на ўсіх сваіх відовішчах і канцэртах.
У першым складзе групы, акрамя самого Нопфлера, гралі таксама яго малодшы брат Дэвід, бубнар Пік Уизер і стары сябра Марка, студэнт-сацыёлаг Джон Іслі, які і зараз праз 16 год працягвае граць у групе на бас-гітары. Але ў 77 годзе ўсё ж такі музыкі групы мусілі сабраць недзе 120 фунтаў стерлінгаў і запісаць на гэтыя грошы свой першы ў гісторыі Dire Straits відэакліп. Гэты кліп захаваўся. Ён мае назву «Султаны свінгу», і в нем говорится об вельми знакомитых майстрах 50-х годов. Султаны свингу. Красотой был бы окружен, неплохо очень. Групу просто не заўважалі. Яны шмат рэпетавалі, шмат працавалі, шмат дзе выступалі ў якіх маленькіх залах. Але калі іх запрасілі на тэлебачанне і рэжысёр праграмы даў ім упершыню $300, групу заўважылі. І пайшло, і паехала. Яны ў 78 годзе запісваюць свой першы альбом. Пра яго газеты напісалі так. Гэта быў халодны, вывераны, меладычны рок з блюзавымі інтанацыямі. Была таксама адзначана манера ігры Марка Нопфлера. Справа ў тым, што ён грае без дапамогі медыятара толькі пальцамі. Але альбом 78-го году, на жаль, поспеху не мае. І ў 79-м годзе выходзіць іх другая пліта пад назвай «Камюніке», які становіцца платынавай. Што гэткае залаты ці платінавы диск? У Амерыцы дыск лічыцца залатым, калі прададзена 500 000 экземпляраў і агульная сума ад яго выручку дасягнула $1 мільёна. Платінавым лічыцца той дыск, калі ён прадаецца звыш 1 мільёна экземпляраў. У Англіі і Еўропе гэтыя лічбы крыху ніжэйшыя. Напрыклад, залатым лічыцца той дыск, калі прададзена усяго ж такі 100 000 экземпляраў, а ўжо 300 000 экземпляраў гэта платінавы дыск. Ну так слухай, дзе на самой справе золата, а дзе плаціна? Ну так пока што. Па выніках таго ж 1979 году часопіс Metal Hammer поставил рок-группу Dire Straits на 4-е место паміж усіх сусветных рок-груп. А Марк Нопфлер был названы найлепшым гітарыстам году, упершыню апередзіўшы такіх майстроў гітары, як Ричі Блэкмор з Rainbow і Джиммі Пейдж Led Zeppelin. В таённым сховішчы нашага нацыянальнага банку, где лежит весь золоты запас. Вось ён, здабытак дзяржавы. Вы, конечно, спытаецеся, на што вы тут? Прычым тут музыка Dire Straits да гэтага золата? Па-першае, золата гэта гэткі ж высакародны метал, як і музыка Dire Straits. А па-другое, у 84 годзе Dire Straits запісваюць свой 4-й альбом, які носіць назву Love Over Gold. Каханне даражэйшае за золата. На самой справе, гэта вельмі старажытнае пытанне, што для нас даражэйшае пры жыцці, золата ці каханне? Каб гэта зразумець, давайте послухаем Марка Нопфлера и его группу Dire Straits еще раз. Каханне даражэйшае за золото, Love Over Gold. У 1993 годзе Dire Straits правялі вялікае канцэртнае турнэ. Вынікам яго стаў двайны альбом «Алхімія» і паўнаметражны фільм. Пасля гэтага слава і поспех групы значна ўзраслі. Не пужайцеся, гэта не ўзброены налёт і не пачатак новага нацыянальнага канфлікту. Гэта 1985 год і дыск Dire Straits «Браты па зброі». Brothers in Arms выйшаў у 85 годзе і па апытваннях часопіса Billboard займаў за 8 тыдняў першае месца. Потым
55 тыдняў гэты альбом трымаўся на пазіцыі, якая не дазваляла гэтаму альбому апускацца ніжэй за 40-е месца. Гэта быў сусветны, невядомы дасюль поспех Dire Straits. Бельгія, Англія, ЗША, Люксембург, Канада. Гэта ўсё турне і краіны, дзе яны пабывалі пасля запісу гэтага альбому. Амаль што ўсе кампазіцыі з гэтага дыска сталі сусветнай рок-класікай. Гэтак Dire Straits і кліп Walk of Life. Прогулка по жыццю. Happy Birthday to you. Гэта наша рубрика ў праграме «Рок-архіў». І в ёй мы віншуем усіх тых сусветных рок-монстраў, якія нарадзіліся ў гэтым месяцы. А ў гэтым месяцы нарадзілись. 1 верасня нарадзіўся Барри Джип, адзін з братоў групы Bee Gees. 3-го Дон Бруер, бубнар славутых Grand Funk. 5-го Фред Бальсара, вядомы на ўвесь свет як Фредзі Меркурі. У гэтым годзе яму б исполнілася 47 год. 7 верасня нарадзілася Крысі Хейді, спявачка і гітарыстка Pretenders. 14-го Поль Косов, гітарыст і заснавальнік легендарнай амерыканскай групы Free. Зараз яму магло бы быць 43 гады. 16-го Би Кинг, король блюзовой гитары. 22 верасня на свет з'явіўся Дэвід Ковердейл, вокалист и лидер ведомого гурта Whitesnake. 23-го Брюс Спринстин, рок-н-рольный герой Америцы. 24-го Линда Истман, ведомая нам усім як жонка Пола Маккартні. 26-го Брайан Ферри, спевак и лидер Roxy Music. 29 вересня Марк Фернер, еще один з Grand Funk. 30-го Марк Фельд, ведомый усім нам як Марк Болан. Ему было б зараз тоже 47 год. Ну, а так само я хочу повіншаваць нашего ведущего Володю Антиповича, у якого также день народжения 23-го. Володя ведомый нам усім як вокалист и лидер группы «Радиация». Ну, якая нынче вся находится в миграции. Наша здымочная группа венчует тебя. Happy birthday to you, рок-монстр Антипович. Цікава, што з сябе прадстаўляе Марк Ноплер у звычайным жыцці? Які ён як чалавек? Што любіць, што нет? У сваім вялікім інтэрв'ю Марк адказаў на шмат якіх пытанняў, але мы выбралі некаторыя з іх, самыя цікавыя, і зараз паспрабуем вам на іх адказаць і іх зачытаць. Ёсць што-небудзь, што можа разузлаваць цябе па-сапраўднаму? Так, калі сапраўдны талент распыляецца па дробязях ці пераважае алкаголь музыцы. Мяне папросту шаляць людзі, якія не жадаюць браць на сябе адказнасць за сваё мастацтва. Мяне выводзяць з сябе музыкі, якія лянуюцца падчас запісу ці спазняюцца ў студыю. Без адказнасці, без сілы волі нельга сабраць ніводную рок-групу. Ты адчуваў сябе калі-небудзь, што пачынаеш паводзіць сябе як папулярная рок-зорка? Я ведаю мноства музыкаў, якіх трэба абслугоўваць. Яны не здольныя зрабіць самі нават самыя простыя рэчы. У мяне ўсё ж інакш. Я тэлефаную да свайго менеджера толькі адзін раз за месяц, і мне не прыйдзе ў розум будзіць яго па 2 гадзіны ў ноч, каб паскардзіцца, што у мяне змёрла каханая залатая рыбка. Есть нешта, чаго б ты не дабіўся ў сваём жыцці? Так, я б хацеў навучыцца граць яшчэ лепей. Яшчэ я хачу трохі спакою, каб зноў узяцца за гітару і напісаць нешта новае. Я зараз зусім разлянаваўся, і часцяком тэлевізор ці кніжка пераважаюць гульні на гітары. А ці магчыма сказаць, што тваё жыццё змянілася пасля нараджэння тваіх блізняцоў? Так, карэнным чынам доўгія гастралёўкі сталі для мяне папросту невыноснымі. Я шмат гадоў марыў мець дзяцей. Быць бацькам гэта значыць для мяне болей за ўсю гэтую музыку. Усё, што я зараз раблю, я раблю для сваіх дзяцей. А якія ў цябе зараз асцярогі, калі ты думаеш аб сваіх дзецях? Ну, у мяне ёсць пачуццё, што яны разумныя і, напэўна, шчаслівыя. Вялікая асцярога мяне абуджае Манхэттэн.
Там знаходзіцца моя кватэра. Сітуацыя там усё больш выходзіць з-пад кантролю. Ну і на апошняе пытанне, што ён любіць, Марк Нофлер адказаў так. Зараз ён любіць серфінг, тэніс, ну і яшчэ аўтагонкі. Але на пытанне аб сваём захапленні аўтагонкамі Марк адказаў: «Мне ўяўляецца, што я не маю на гэтае права. Я не маю права рызыкаваць, як раней, прымаючы ўдзел у гэтых аўтагонках». Ну і гэткім чынам любімыя блізняткі, аўтагонкі, Марк Нофлер у кліпе «The Bag». Вось і ўсё. Мы развітваемся з вами. А хотим нагадать, что каб вы досылали ваши листы с вашими прапановамі до нас по адресу Макаёнка 9. Студия Сисбартоп, программа Рок-архив. Это все, конечно, у городе Минску. Мы чекаем ваших листов с вашими прапановамі, а для вас сегодня зноў, які уже раз працавали Владимир Антипович и Владимир Зайченко. Мы прощаемся с вами до наступного месяца и с встречи в программе «Рок-архив». Пока! Look at them yo-yos, that's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working, that's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working, that's the way you do it. Let me tell you, damn guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. To the little faggot with the earring and the makeup. Yeah, buddy, that's his own hair. The little faggot got his own jet airplane.